Бізнес по-беларуску, цуд, дзівацтва ці норма. Невялікіх кавярняў у Менску даволі шмат, але ў гэтай, што адчынілася ў цэнтры сталіцы, шыльды, цэннікі ды нават персанал беларускамоўныя. Вольга Старасціна. Духмяная кава з рэдкім для сталіцы прысмакам беларускай мовы у нядаўна адчыненую кавярню ўжо прыцягвае багата наведнікаў. Сюда, когда зашла, сразу стало очень интересно, необычно и приятно, как говорите, за то, что слышна наша речь. Это вельмі цікава, вельмі прыемліма і вельмі добра для нашай Беларусі. Вот так-то должно быть, чем не должно быть. Мы же беларусы. Мы должны... О, все по-другому. Мы повинны размовлять на своей мове. І рабіць гэта трэба паўсюль, і дома, і на працы, і ў страўні. Менавіта дзеля гэтага Александр Міхнюк і адчыніў у цэнтры сталіцы беларускамоўную кавярню. Быццам ты так адрозніваешся ад іншых. Хаця не адрозніваюся, я веду такі самы там бізнес, як усе астатнія, плачу такія самыя падаткі і хачу зрабіць гэту краіну лепш. З думкой аб радзіме Александра браў і назву для кавярні. Альба, што ў перакладзе значыць белая, асацыюецца не толькі з кавы, але і з Беларуссю. А таму бізнесовец-патрыёт ахвотна дзеліцца не толькі рэцэптамі смачнай кавы, але і рэцэптам беларускасці. Пачынаць трэба з сябе. І не трэба крычаць, што давайце там, давайце, я за тое, каб было больш беларускамоўных школах і садков. Ты рабі сам каля сябе. Калі кожны бацька будзе размаўляць з сваімі дзецьмі па-беларуску, яно ўсё зусім будзе інакш. Інакш робіцца ўжо цяпер, бо ўсё болей наведнікаў, а іх тут за дзень бывае не менш за 1,5 сотні, наветлівае беларускае слова адказваюць па-беларуску. Добрый день. Добрый день. Што для вас? Ну, можна каву з этой вот булочкой. Вось такая выспаветлівасці і беларускасці функцыянуе ўсяго на 11 квадратных метрах. І калі наведнікаў прывабліваюць ветлівая абслуга і смачныя прадукты, то персанал уласнік кавярні заахвочвае надбаўкамі. Даплачвае 10% да заробку за валоданне беларускаю мовою. Вось такі ён, сапраўдны бізнес па-беларуску, даходны і для ўсіх прыемны. Всего наилучшего. Ольга Старостина, Объектив.